Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Экс-кандыдат у прэзідэнты Александр Меленкевич перасцерагае беларусаў ад паўтору падзей плошчы 2020, да якіх нас наўмысна падштурхоўваюць з адзінай мэтай па выніку аслабленне Лукашэнкі дзеля, цытую, хутчэйшай інтэграцыі Мінска з Масквой. Хто яны, тыя аўтары сцэнару 2020, якія нібыта правакуюць рэжым на выкарыстанне сілы супраць пратэстоўцаў, і што дасць такая правакацыя таемным сцэнарыстам? Ну і ўвогуле узгадаем падзеі 10, 6, а можа і нават і 2001 гадоў разам з маім госцем у студыі, кандыдат у прэзідэнты на выбарах 2006 года, грамадскі дзеяч Александр Меленкевич. Добрый день, спадар Александр. Вітаю. Спадар Александр, давайте я пачну, можа быць, нашу сённяшнюю гаворку не з пытання, а з відэо, якое толькі што выклалі у прапрэзідэнцкім, як кажуць, эйсмантаўскім канале, тэлеграм-канале «Пул першага». Я попрошу зараз яго паставіць. Вот мы зараз, я працытаваў ваш артыкул, дзе вы перасцерагаеце ад паўтора плошчы 2020 пра ад Майдана, пра які кажуць вельмі шмат апошнім часам. Але, калі ласка, паставьте відэо. Тут некоторые продолжают людей звать на Майдан 9-10. Не дай Бог мы разожжем костер в центре Минска и будем разбрасывать головешки по всему Минску. Этого мы допустить не можем и не допустим. Вось такія словы кіраўніка Беларусі ў чарговы раз прагучалі сёння падчас нарады адмысловай, якую ён праводзіў. Тэма нарады забеспячэння бяспекі, выбачайце за таўталогію, падчас выбарчай кампаніі. І вось зараз да Майдана ці плошчы, пра якой і вы гаворыце, ад якой перасцерагаеце, і пра якую зараз кажа Александр Лукашенко. Вот па шчырасці, я размаўляў з усімі кандыдатамі ў прэзідэнты. Я слухаў іх выступы, я чытаў іх інтэрв'ю іншым СМІ. Ні адзін з іх да Майдану не заклікае. Па-першае, гэта супрацьзаконна паводле выбарчага заканадаўства. Па-другое, ну, відаць, іншыя прыярытэты у сёлетніх кандыдатаў у прэзідэнты. І, адпаведна, узнікае пытанне, так хто сёлета заклікае на Майдан? Вот я па шчырасці бачу толькі аднаго чалавека. А вы? Складанае пытанне, таму што гульцоў шмат. І, па-першае, трэба сказаць, што у нас той, што быў ва ўкраіне Майдан, называецца плошчай. Гэта слова ўсім вядомае. Проста час ад часу кажуць беларускі Майдан, бо ў свеце больш знаёмы ўсё ж такі украінскі варыянт пратэсту на вуліцы. Ну, гэта так, адступленне. Давайте разважаць. У краіне няма рэальных выбараў. Гэта ведаюць усе, толькі там тыя, што працуюць ва ўладзе, не прызнаюцца, і тэлебачанне дзяржаўнае таксама нам пра гэта не скажа. Мы ўсе ведаем, за мяжой ведаюць. Вось людзі ідуць на плошчу дзеля таго, каб сказаць, мы хочам свабодных выбараў. Так было і на іншых плошчах, і ў 6-м годзе, і ў 10-м. І я думаю, што і заўтра людзі выйдуць. Хто можа іх паклікаць? Ну, сёння клічуць ужо не кандыдаты, сёння клічуць сацыяльныя сеці. І яны будуць рабіць усё, каб людзі выйшлі. Маральнае права ў гэтых людзей ёсць, хаця па закону гэта нібыта нельга, але людзі выйдуць, таму што ёсць пачуццё годнасці. І ў гэтым сэнсе я нават казаў, што ўлада перш за ўсё вінаватая, што людзі выходзяць. Былі б сумленныя выбары, у парламенце была б дыскусія, а не на плошчах. Але гульцы не толькі ўлада і людзі, якія выступаюць за перамены. Сёння іх большасць. Гулец яшчэ ёсць на ўсходзе. І трэба спакойна казаць пра гэта. Гэта не канспіралогія, можам пазней вярнуцца да этого слова, яно тут не пасуе зусім. Гэта Крэмль, які вельмі зацікаўлены ў падзеях на Беларусі і ставіць простую мэту – пакінуць Беларусь у сферы свайго абсалютнага ўплыву. Таму і Расія будзе гульцом несумненна. Людзі, Расія, Лукашенко
Ну, я ў гэтым не сомневаюся. Тым не менш, вось вы кажаце пра тое, што зараз там адказалі, што людзі і ў папярэднія ўсе выбарчыя кампаніі выходзілі на плошчу, каб вось абараніць ці там вернуць, паспрабаваць вернуць сабе скрадзеную перамогу. Ну, па-першае, узнікае пытанне, а ці была яна ўсё ж такі перамога, а па-другое, зараз наколькі рэальна, што зараз людзі выйдуць і ну, далей мы ўжо працягнем, бо шмат будзе пытанняў за один раз. Давайте по чарзе. Скажу так, што ў 2006 годзе я на кожнай сустрэчы з выбарцамі, яны былі шматлікія, не такія, як сёння, или часы былі іншыя. Я казаў, што людзі даражэнькія, у вас ёсць годнасць, і вы мусіце бараніць яе. Сама па сабе она не паўстане, не захаваецца. Паколькі выбараў рэальных няма, у дзень выбараў прашу выйсці ў Менску на плошчу. Тых, што з другіх гарадоў даеце, мінчукі, не сядзіце на канапе, прыйдзеце. І мы не казалі бараніць перамогу, бо ў нас яшчэ і звестак такіх не было, пакуль выбары не прайшлі. І пасля выбараў таксама не вельмі ведалі, які вынік. Але мы казалі бараніць годнасць. І слова рэвалюцыя годнасці упершыню прагучала на выбарах 2006 года, потым і украінцы яе выкарыстоўвалі. Таму, ну, вот так мы клікалі. А ў 2010 годзе кандыдаты лічылі, што ўсе разам яны набралі больш за палову, як мінімум. Таму Лукашенко ў першым туры не выйграў. І трэба бараніць ужо перамогу на ўсіх, ну, хаця бы перамогу ў тым, што павінен быць другі тур. Ну, чым скончылася, вядома. Ну і на гэты раз таксама магчыма такая сітуацыя. Абсалютная большасць разлічвае на тое, што пратэстоўцы маюць больш галасоў, тыя, што выступаюць за перамены, а хутчэй за ўсё Александр Лукашенко будзе аб'яўляць аб сваёй перамозе. Я думаю, што можна пагадзіцца з той лічбай, якая ёсць у інтэрнэце, 60-70% падтрымкі ён аб'явіць. Ну і пытанне, ці яны будуць бараніць сваю годнасць. Вот вакол годнасці ўсё развіваецца. Нягледзячы на тое, што мінулыя разы людзей перасцерагалі, расказвалі пра розных баевікоў, пагражалі тое, што ўсё ж такі сілавікі не дапусцяць. Зараз ізноўку гучыць усё тое ж самае пра недапушчэнне распальвання вогнішча там дзе-небудзь на плошчы якой Мінска, каб потым агні не раскідала па ўсяму гораду і гэтак далей. Але зараз яшчэ горш, тут размовы ідуць пра падцягванне ў Мінск нейкіх унутраных войскаў, пра навучанне спецыяльных атрадаў АМАПа, закупленая тэхніка, якой раней не было для разгона дэманстрацый і акцый пратэста. На фоне ўсяго гэтага і з улікам заканадаўства беларускага, якое ўсё ж такі прадугледжвае даволі сур'ёзнае пакаранне, калі будуць выстаўленыя артыкулы там ад масавых беспарадкаў, а то і да тэрарызму. Зараз гэта любяць. Вот ўсё ж такі ці варта разлічваць і ввогуле ці варта людзям выходзіць у такой сітуацыі? Я веру ў тое, што калі людзі выйдуць на плошчу, бараніць сябе, сваю будучыню, адстойваць права на перамены і рэформы ў краіне, то не будзе радыкальных дзеянняў з боку беларусаў. Ну, няма ў нас такіх радыкальных груповак, ні левых, ні правых, я іх проста не ведаю, якія маглі вот гэтыя галавешкі зачаць кідаць. Таму самі беларускія арганізацыі, якія ўдзельнічаюць у гэтых выбарах, у іншых, не справакуюць да плошчы кровапраліцця, не дай Божа, і нерадыкальных дзеянняў не веру, што будуць. Улада. Ці уладзе выгадны варыянт вот з такімі радыкальнымі сілавымі метадамі? Невыгадны, таму што як толькі ўлада іх ужывае, то адразу перспектывы вельмі сумныя у адносінах з Захадам, якія так цяжка аднаўляліся. І з Брюсселем, і з Вашынгтонам. Улада вельмі много згубіць, калі прыменіць сілавыя метады. Я сцвярджаю, што адназначна Москва будзе ўдзельнічаць, як і ўдзельнічала у выбарах 2010-х і спрабавала ў 2006-м. Які інтарэс Москвы? Вот гэта вельмі важна сказаць. Москва – гэта сталіца імперыі. Для Пуціна самая галоўная ідэалогія – это русский мир. Русский мир ўжо не далічваецца Украіны.
а Украіна і Беларусь галоўныя краіны ў гэтай мадэлі імперскай палітыкі. І застаецца Беларусь. Калі Беларусь нават ставіць не проста нейтральнай краінай, то вся эта ідэя рускага мира, галоўнай ідэалогіі Пуціна, разваливаецца. Путін збіраецца кіраваць вечна, а ідэалогія не будзе. Ён такога себе не дазволіць. Таму трэба пакінуць Беларусь, каб яна была пад цалкавітым кантролем. Эканамічна залежнасць ужо ёсць, трэба яе павялічыць да максімума і не даць ей ісці на захад. І калі будуць, напрыклад, провокации, такие, как были, но это были легкие провокации. Я стверждаю, что это было с московским следом провокация, выполненная белорусскими спецслужбами у 2010-м. Коли что-то подобное будет, улада может отреагировать резко. И не завсёды можно проконтролировать, кто распачал, как это бывает, бойку. И тому Москва может быть зацікаўлена, чтобы отрезать от Захода, коли будут силовые методы у отказ на провокации. Беларуская ўлада можа гэта распачаць, кепска для ўлады і для беларусаў. І гэта будзе ізаляцыя ад Захада і перапыненне ўсіх супрацоўніцтв, якія ёсць, важных для Беларусі. І далей Лукашенко, калі ён застанецца прэзідэнтам, застаецца сам на сам з Пуціным. І таксама будзе дэпрэсія у грамадзянскай супольнасці, калі сілавыя метады будуць прыменены. Москва дасягне многіх вынікаў, пра якія яна, безумоўна, у якіх яна зацікаўлена. Я вярнуся да вашага допісу, нават не, можа быць, не столькі артыкулу, дарэчы, спасылка на яго ёсць у нашым анонсе, а да такога у Фейсбуку, што вы напісалі ў сябе перад тым, як выставіце гэту спасылку на свой артыкул. Вы пішаце: у нядзелю 9 жніўня найбольш рэальным выглядае паўтарэнне падзеяў плошчы 2010, асноўныя фігуры якіх разбор палётаў так і не зрабілі. Чаму так важна зрабіць разбор палётаў? А быў зроблены разбор 2006 года, разбор 2001 года? 2006 быў, 2010 не было, хаця прапановаў было шмат. Гэта вельмі важна. Не пакараць вінаватых, ці не шукаць вінавайцаў. Не пра гэта мова. Каб у наступныя гады, у наступныя кампаніі не зрабіць падобных памылак. І разумець, якія стратэгіі рэалізоўваліся і як пазбегнуць пагрозаў нашай незалежнасці. 10-й год не быў разабраны, таму я так пішу. А у вас ёсць свае меркаванні, сваё бачанне, які там быў палёт і каго ў якім накірунку? Я думаю, большасць людзей разумее, што было. Адбылося так. Спачатку было такое свята дэмакратыі. Лукашенку адна група угаворывала, каб ён абсолютно дэмакратычна праводзіў вот эту частку агітацыі, рэгістрацыі. Так і было зроблена. Можа, не ўсе памятаюць, нават былі мітынгі фактычна на чыгуначным вакзале, но ў Еўропе гэта немагчыма. То есть не краналі, не перашкаджалі абсалютна, у адрозненне ад 6-го года, дзе былі жорсткія супрацьдзеянні ўлады. І людзі паверылі, што ўжо магчыма перамагчы, тым больш, што іх многа, на сходы збіралася немало людзей. Недахопам было тое, што кандыдаты, десятак кандыдатаў незалежных, фактычна ніхто ні з кім не аб'яднаўся. І калі яны выйшлі на плошчу, то іх было 10 планаў плошчы. Вот гэта вельмі кепска. На плошчы мусіць быць узгоднены адзіны план. І далей, наколькі я ведаю, каманда Некляева хацела застацца на першай плошчы на Кастрычніцкай, і там павінен быў быць канцэрт і акцыі пратэста. Каманда Саннікава пайшла да дома ўраду. І там адбылася вот тая прымітыўная абсалютна правакацыя, якая прывела да разгону, слава Богу, без крыві. Да разгону, і пасля гэтага, вы памятаеце, арыштавалі большасць кандыдатаў, пасадзілі ў турму, сер'ёзныя тэрміны. Потым з Еўропай канец дыялогу. Гэта ударила па нашай эканоміцы і перспектывах незалежнасці. І вось так вот атрымалася ў той год. Далей вы пішаце: аўтары сцэнару 2020 на гэтым этапе як мінімум ставяць задачу арганізацыі хаатычнай няўдалай рэвалюцыі са справакаваннем рэжыму на выкарыстанне сілы супраць пратэстоўцаў. А хто гэтыя аўтары гэтага сцэнару? Па
паліттэхналогіях, якія выкарыстоўваюцца, я лічу, што это маскоўскія тэхнологі, бо ведаю іх почерк. Працаваў і з імі, працаваў з заходнімі паліттэхнолагамі. І трэба шчыра проста казаць, інакш мы ніколі не зможам нейтралізаваць тое, што адбываецца. Доказаў у мяне няма, але вот інтуіцыя мне падказвае і мой вялікі досвед 2001, 2006, 2010 гадоў, што гэта так. І я не сумняваюся ў гэтым сцвярджэнні, хаця прямых доказаў на гэты момант у мяне няма. Я думаю, што многае будзе відавочна пасля выбараў, как стала відавочна пасля 19 снежня 2010 года, што і што планаваў, хто і што зрабіў, які был удзел беларускіх кандыдатаў. Можа, я скажу такую рэч. Вот это страшэнна важна. У нас часто, там, па-першае, баяцца гаварыць пра руку Москвы, пра тое, што она тут мае інтарэсы. Ну, для мяне это просто смешна. Кожны раз мае. Але калі кажуць пра кандыдатаў, якія удзельнічаюць у рэалізацыі часткова ці цалкам маскоўскага сцэнара, ну, гэта лічыцца як бы ўжо абвінавачванне ў здрадзе. Абсалютна не. Абсалютна не, таму што у Беларусі, асабліва ў старыя часы, лічылася, што мець Маскву ў якасці партнёра ў змаганні з дыктатурай, ну, гэта здорава. Калі Масква таксама не хоча дыктатара, ну, па сваіх прычынах, ну, так трэба супрацоўнічаць. Таму я не абвінавачваю гэтых людзей у здрадзе. Гэта не гэта справа. Просто заўсёды заклікаю, будьце асцярожныя, калі вы удзельнічаеце ў стратэгіі пэўных краінаў, можа, у іх інтарэсы не супадаюць з інтарэсам Беларусі. І такім чынам, хутчэй за ўсё, гэтыя таемныя паліттэхнолагі працуюць дзесьці у адным са штабоў, ці, можа быць, ва ўсіх штабах, і гэта іх такія напрацоўкі, распрацоўкі, а самі палітыкі, якія удзельнічаюць, якія у камандах якіх ёсць гэтыя паліттэхнолагі, не разумеюць, да чаго гэта можа прывесці? Я не выключаю, што 3 сімпатычных жанчыны, якія ўдзельнічаюць вельмі удала ў гэтай кампаніі. І настолькі добра мабілізавалі людзей, якія хочуць пратэставаць. Не Расія ж зрабіла такія пратэстныя настроі ў Беларусі. Гэта натуральны працэс у беларусаў, якія хочуць жыць інакш. І гэтыя жанчыны, я не выключаю, што яны могуць усяго не ведаць. І так бывала, і ў выбарах 2010 года. Не ўсе все ведаюць. Яны, можа, здагадваюцца. Хтосьці можа ведаць больш, хтосьці менш. Але іх роля, я бачу толькі адна. Гэта мабілізаваць людзей на пратэст. Хаця яны пра пратэст не кажуць і не маюць права казаць, бо сапраўды іх здымуць з выбараў яшчэ і пакараюць. Але пратэст арганізуецца перш за ўсё сеткамі, дастаткова быць у іх. Вось, таму складаная гульня, і не так усё для нас проста. Але самае важнае, гэта заўсёды ведаць, якія ставяцца мэты. Я ўжо казаў не раз пра гэта, яшчэ раз паўтару. У Масквы на кожных выбарах, і першы, і 6, і 10 год, і сёння, 3 мэты. Можа, нават больш, но галоўных 3. Першае, гэта падзяліць прадэмакратычную, прабеларускую апазіцыю, каб не была кансалідаваная. Другая мэта, гэта заўсёды пасварыць з Захадам, каб былі санкцыі, это лепш за ўсё, каб не было заходняй падтрымкі, тады сам насам Беларусь застаецца з агрэсіўнай Масквой. Ну і трэцяе, і што заўсёды вельмі важна, гэта вот такое вульгарнае слово, якое выкарыстоўвае Лукашенко, нахіліць Лукашенко. А дзеля чаго яго нахіляць? Каб ён інтэграваўся яшчэ глыбей, канчаткова, ну і стаў такім дамініонам России в перспектыве. Вот такие 3 мэты. Может быть, яшчэ мэта – это выкликать пасля эйфории, как это было ў 2010 годзе. Ну, такое было пачуццё, что мы уже перамаглі. Ну, глядзіце, як у нас здорово атрымліваецца і сустрэчы, і перспектыва, і вот на плошчу прыйшлі. І вот змяніць гэты настрой павышанай эйфории, не заўсёды абгрунтованай, але зразумелай, пераўтварыць яе ў такую глубокую дэпрэсію, у пессімізм. Тады грамадства не можа ў далейшыя гады сур'ёзна працаваць над пераменамі ў краіне. Вот такие вот 3 мэты заўсёды былі. 3-4. Вот я гляжу ваш артыкул і читаю дзіўныя такія словы. Ну вот вы прыгадваеце гісторыю папярэдніх выбараў прэзідэнцкіх, тое, пра што мы зараз і казалі, там 1, 6, 10 гады, пра паліттэхналогіі, тыя ж самыя, якія вы ўжо сказалі. І вы пішаце, што
Сімвалы і лозунгі трох галоўных альтэрнатыўных прэтэндэнтаў дазваляюць меркаваць, што яны задзейнічаны ў крамлёўскім сцэнары для рэалізацыі вядомага прынцыпа кіраванага пратэсту. Не можаш спыніць натоўп, узначаль яго. Ва ўсялякім выпадку Ціхановскі, Цыпкала і Бабарыка добра дапаўняюць адзін аднаго, паколькі працуюць з рознымі мэтавымі групамі. У гэтым вот мне просто цікавы такі момант. Яшчэ буквально на мінулым тыдні, мінулы раз, калі мы з вами размаўлялі, вы мне прызналіся, што калі я спытаўся, вот за каго вы будете галасаваць, вы сказалі, што першапачаткова хацеў галасаваць за Бабарыку. Зараз не ведаю. І вось вы галасаваць хацелі за Бабарыку, а зараз пішаце, што ён задзейнічаны ў крымлёўскім плане. І вот мне падаецца, што як чалавек вельмі разумны, ён не мог гэтага не зразумець. Вы гэта толькі зараз пабачылі, ці тады бачылі і тады, але меншае зло насуперак большага вырашылі скарыстаць такі прынцып? Я паўтарую яшчэ раз тое, што казаў, што калі чалавек удзельнічае ў рэалізацыі маскоўскага сцэнара, ён можа ведаць, можа здагадвацца, можа не ведаць. Але нават калі ён ведае, я не лічу гэтага чалавека абсалютным ворагам Беларусі. Я не лічу яго здрайцам. Я тады казаў, што, магчыма, прагаласаваў бы за Бабарыку. Я і сёння так лічу. Калі б ён удзельнічаў, магчыма, я прагаласаваў бы за яго. Чаму? Нават калі ён удзельнічаў у такім маскоўскім плане пэўным, то я маю надзею, што пры ім пачнецца рэфармаванне Беларусі. Нам проста остра патрэбна трансфармацыя. Я не бачу магчымасці, што сённяшняя ўлада будзе рабіць рэформы. Прычын многа, можна асобна пра гэта казаць, усе ведаюць. Таму давайте мы так, это вельмі важна. Калі кажу, што ёсць сцэнар Масквы, ён заўсёды ёсць, і ў ім удзельнічаюць асобныя беларусы, яшчэ раз падкрэсліваю, не трэба вешаць сабак на гэтых людзей і казаць, што яны падстаўляюць Беларусь, яны хочуць ліквідацыі незалежнасці. Хаця спрыяць таму, што пад удар ставіць суверэнітэт, напэўна, могуць. Прыватызаваць Беларусь на карысць усходняга суседа, это будзе адно з галоўных патрабаванняў, таксама могуць. Вот гэта вельмі важна ведаць для таго, каб уплываць на магчымых новых прэзідэнтаў, каб не даць ім парушыць самае асноўнае, што ў нас ёсць, самае великую, такую дасягненне наша, гэта незалежнасць краіны. Вот я гэта хочу ўвесь час падкрэсліваць. Вернемся вот да, можа быць, нейкага прагнозу ці, я не знаю, аналізу таго, што можа адбіцца, можа так адбыцца, так вось больш правільна. Ўсё ж такі, глядзіце, калі адна справа, вот ёсць ёсць нейкія там спадзевы перамагчы, там, ці неяк так наблізіць перамогу, гэта адно. Калі вось нам зараз ставяць у такія ўмовы, калі відавочна, што будзе чарговая элегантная перамога, ужо сёння гэта па стаўленні да назіральнікаў, па лічбах галасавання першых дзён на датэрміновым галасаванні. Ці ёсць сэнс гаварыць пра нейкую арганізацыю хаатычнай, там, я не знаю, там, няўдалай рэвалюцыі, як вы пішаце? Увогуле, якія ў вас прагнозы, ўсё ж такі, вот, гледзячы на тое, што адбываецца, чаго чакаць бліжэйшыя дні? У мяне вялікая трывога, таму што я ведаю, што людзі выйдуць, і яшчэ раз кажу, ёсць маральнае права гэта зрабіць, паколькі выбараў рэальных няма. У мяне ёсць трывога за ход гэтага пратэсту і за вынік яго. Я калі кажу хаатычная, а як она можа быць не хаатычная, калі няма плана? Вот, шчыра кажучы, у 10-м годзе я сказаў, што планаў было столькі, сколькі прэтэндэнтаў, кандыдатаў. У нас у 6-м годзе быў абсалютна ясны план, і мы яго агучвалі на сходах. Мы казалі, што трэба прыехаць на плошчу пасля выбараў. Мы пастараемся агучыць папярэднія вынікі, пастараемся таксама сказаць пра фальсіфікацыі, якія адбыліся. Нам гэта не ўдалося. Усе, хто абяцалі, спалохаліся, не прыйшлі з расказам пра тое, як адбываюцца фальсіфікацыі, хаця мы ведаем, важна, што асоба это сказала. І мы будзем стаяць на плошчы. І на плошчы мы будзем стаяць з мірным пратэстам. Мы кожны раз, як цвікамі, это забівалі, што толькі мірны пратэст.
Многие обвинавачивали наш штаб, что мы не пошли гулять по городу. Мы принципово не пайшлі. І я лічу, што гэта вялікае наше дасягненне не пайсці по гораду, калі магло скончыцца крывёй. Не пашлі, не пайшлі. Нам важно было паказаць, што мы ёсць, мы не баімся. Гэта таксама знішчэнне страха. Што у нас ёсць годнасць, как часто гэта слово мы кажам, таму што прыніжэння хапае. У нас есть годность, и мы стоим. Я думаю, что вот революция годности – это самое справедливое слово относно 2006 года. И потом наметовый городок молодь поставила, мы с ними супрацоўнічалі от початку до конца, потом разгон. И я скажу, что настрой после 2006 года у большасці людей был значно лепшы. Не было пачуцця прыніжанасці, расчаравання і так далей, хотя некаторыя хацелі перамогі прыйсці і ўзяць штурмам, мы гэта не дапусцілі. І казаў, калі інтэрв'ю давал потым, то казаў, што ні адзін валасок з галавы міліцыянера не ўпаў. Некаторым не падабалася, што ж ты за рэвалюцыянер такі, што валаскі ў цябе не падаюць, а вас б'юць дубінкамі. Гэта было вельмі важна яшчэ з пункту гледжання ўплыву на грамадства. Грамадству трэба было паказаць, мы не радыкалы, нам не патрэбна кроў, мы хочам мірным шляхам, але цвёрда хочам, каб былі перамены ў краіне. Ну, вось такая была сітуацыя. Вы кажаце про тое, што рука Москвы была пад час усіх папярэдніх, асабліва прэзідэнцкіх выбараў. А ў 2010 годзе, выбачайце, яны пайшлі нават на тое, каб гэтая рука ці сама здзейсніла, ці падштурхнула некага з мясцовых да здзяйснення правакацыі, вынікам якой стаў разгон. От у сваю чаргу вынікам якога сталі санкцыі пахаладання адносінаў з захадам, што па выніку прывяло да збліжэння чарговага з Расіяй, і далей мы бачым размовы пра інтэграцыю ў межах саюзнай дзяржавы, 31-ю мапу і гэтак далей. І тут мы вяртаемся да сённяшняга дня. Вы папярэджваеце пра тое, што нейкія там прарасійскія паліттэхнолагі ці паліттэхналогіі, якія выкарыстоўваюцца, могуць ізноўку прывесці да правакацыі, можа нават больш жорсткай, чым была ў 2010 годзе, што прывядзе да і далей, пра што мы казалі. Так можа тады і не трэба ні на вуліцу выходзіць, ні нічога рабіць, таму што ўсё па выніку мае, так, набліжае нас да горшага вельмі сцэнару, якое вы выказалі вось сваімі словамі, якія я ўжо цытаваў, да найхутчэйшай інтэграцыі Мінска з Масквой. Чаму я кажу пра небяспеку магчымых правакацый? Таму што я много ведаю. Некаторыя кажуць, это конспирология, а ёй у нас займацца сорамно, но это уже такое прыніжэнне ацэнкі. Я, ведаеце, хочу сказаць, што калі паглядзець у словніку, што такое конспирология, то гэта змова груп або людзей. Скажыце, калі ласка, ці расійская імперская палітыка – гэта змова кагосьці? Пуціна змова са сваім народам, які ў большасці падтрымлівае імперскую палітыку. Да не, гэта яўны працэс, это яўная канцэпцыя, якая шкодзіць нашим інтарэсам. І таму я папярэджваю, што паколькі ёсць такі моцны гулец, агрэсіўны, які паказаў і ва Ўкраіне, пачаўшы вайну там, паказаў перед гэтым у Грузіі, таксама вайна, што ў нас можа быць любы варыянт, які выгадны Крымлю. Таму я папярэджваю, я не збіраюся кагосьці агітаваць за вуліцу, ці кагосьці казаць камусьці, што ай, не выходзьце, бо там небяспечна. Сам кожны вырашае, таму што гэта асабістае яго рашэнне, і людзі паступяць так, як лічаць неабходным. Тое самае і кандыдаты. Але лічу сваім абавязкам казаць то, што думаю, нават не думаю. Я знаю просто па ўсіх выбарах, што такая рэалізацыя падобных сцэнароў заўсёды плануецца, не заўсёды рэалізуецца. Але гэтыя мэты, пра якія я казаў, заўсёды стаяць перад тымі, хто стаіць за такой дзейнасцю.
Ну вось бачыце, я правда больш давяраю вам, але тым не менш асобныя эксперты як з беларускага, так і з расійскага боку пераконваюць мяне, правда, іх, ну, некаторых з іх даволі складана заподозрыць у тым, што яны там працуюць на там ФСБ ці на адміністрацыю расійскага прэзідэнта, у тым, што Расіі без розніцы, што будзе тут адбывацца і хто стане прэзідэнтам ці хто застанецца прэзідэнтам, што маўляў яны перакананы, што как бы, ну, дамовіцца і супрацоўнічаць могуць з любым, будь то Лукашенко, будь то Ціхановская, будь то той, хто прыйдзе пасля праведзеных ёй, як яна абяцае, свабодных і незалежных выбараў. Усё ж такі вот фактамі рэальнымі можна падмацаваць тое, што Расія ўмешваецца ў нашыя выбары і ўмешваецца, вот калі ўжо не лезці глыбока ў гісторыю пра сённяшні дзень. Вот вы бачыце, вот там вот рука гэтая канкрэтна там ці там вот тырчыць нос ці вуха, а не тое, што дзе-то там тень мільганула. Я не толькі бачу, я это просто знаю, но тыя людзі, што сочаць за палітыкай міжнароднай, ну, яны таксама знаюць, просто некаторым здаецца, што калі адцяпалі частку Грузіі на сваю карысць, каб Грузія менш інтэгравалася ў Еўропу і каб трымаць так на такім крючку эту Грузію. Калі сёння ва ўкраіне ідзе расійска-украінская вайна, на якой загінула з украінскага боку понад 13 тысячаў маладых украінцаў, якія змагаюцца за незалежнасць сваёй краіны. Ну, пасля этого мы скажем, што не вот з Беларусю будзе іншая палітыка, но у нас не льецца кроў, слава Богу. І дай Боже, чтоб яе не было. Але Расія, я уже тлумачыў чаму. Для яе гэта сама мэта. Можа, это самая важная сёння мэта ў замежнай палітыцы не адпусціць Беларусь, каб не рухнула ідэя. А без ідэі народ, асабліва расійскі, но будзе значна слабейшы. Нават распад Расіі можа быць. Таму уплыў на Беларусь, утрыманне Беларусі ў абсалютнай залежнасці ад сябе для Расіі гэта мэта нумар адзін. А ўжо якімі метадамі она можа это рабіць, ну, мы ўжо бачылі па гісторыі іншых краінаў. Ну і ў нас будзем бачыць і бачылі ўжо. Таму, ведаеце, я шчыра скажу, не вельмі веру тым аналітыкам, якія кажуць, у Расіі няма інтарэса, гэта хутчэй выглядае як супакойцеся, не хвалюйцеся, ўсё будзе добра. Не, калі так будзем думаць і не будзем рыхтавацца да нейтралізацыі, добра не будзе. Дарэчы, тыя, што выходзяць на плошчу, вот лідары, яны, ну, просто абавязаны думаць, 3 прыгожых дзяўчыны, якія, ну, жанчыны, якія, ну, сёння з'яўляюцца лідарамі, і сапраўды яны правялі моцную кампанію мабілізацыі. Яны павінны разумець, на іх велізарная адказнасць за нейтралізацыю магчымых правакацый. Не ўсе правакацыі можна нейтралізаваць, але выйсці без адзінага дружынніка, як зрабілі кандыдаты ў 2010 годзе, ну, я скажу, што гэта, ну, просто ні ў якія рамкі не ўваходзіць. Я лічу, што просто абавязаны, і дружыны абавязаны быць, і людзей трэба папераджваць. Вот это мяне непакоіць. З людзьмі ніхто не працуе. Как-то няма словаў пра мірнае. Ну, по-моему, Ціхановская сёння сказала, што ну, я ж не заклікаю да радыкальных. Яна і не заклікае, і правільна, але яны могуць быць і без яе. Таму адказнасць жанчын за тое, што будзе на плошчы, вялікая, улічваючы досвед і 6-го года, і 10-го. І я заклікаю да слова адказнасці і да пачуцця гэтага. Нема важнейшага слова, калі клічаш людзей на плошчу або спрыяеш таму, каб яны выйшлі. Ну да, вот я не хочу тут займацца нейкім там сексізмам, казаць, што вось гэтыя там 3 жанчыны. Я просто кажу пра штабы. Калі вось, як вы кажаце, раней штабы, ну, как бы так, нават, можа быць, не заклікаючы ці заклікаючы, але рыхтаваліся і думалі пра тое, як людзей дзесьці каардынаваць, дзесьці стрымліваць, дзесьці забяспечваць іх бяспеку, то зараз гэта нічога не робіцца. Гэта адмыслова? Не хочу упадаць у такую антырасійскую історыю, но калі лічыць, што Расія плануе пэўныя акцыі радыкальныя,
правакацыі, то гэта ідэальна просто ідэальна, калі ніхто не ведае, што рабіць, усе збіраюцца можа яшчэ і ў розных месцах і з рознымі мэтамі. У гэты момант вельмі лёгка такім натоўпам кіраваць, і гэта вельмі небяспечна, але кіраваць у злым накірунку. Вот глядзіце, калі атрымалася вот это біццё шкла ў 10-м годзе, у чым віна кандыдатаў? Ну, у чым віна Лукашэнкі, там міліцыі, это я сам ведаю, і вы ведаеце. Але вот у чым віна кандыдатаў была? І мы ім шчыра казалі ў твар: вы не толькі дружыны не зрабілі, вы самі ў той момант не падышлі і гэтых людзей не схапілі за каўнер і не передалі міліцыю, і кончылась бы правакацыя, і не было б санкцый супраць Беларусі, не было б пасадак такіх. Просто вы б паказалі, што вы да гэтага не маеце ніякога дачынення. Ну, вспомните беларускія акцыі пратэсту па вуліцах з 90-х гадоў, якія былі магутныя і так далей. Рыхтаваліся спецыяльна дружыннікі, якія рабілі вот з правакатарамі, яны заўсёды былі і ёсць. І ўлада можа іх паслаць, і Расія, хто заўгодна, і ідыёты могуць быць. І просто бралі іх за шкурку і аддавалі міліцыі. І тым самым паказвалі, што мы да гэтага дачынення не маем. І гэта мусіць быць і зараз. Мне непакоіць, што такой падрыхтоўкі мы не бачым. Можа, яна ёсць, тады склоню галаву і скажу: слава Богу, што вы думалі пра гэта. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў Александр Міленкевіч, і разам з ім я таксама і ўсе мае калегі заклікаюць да таго, каб не было ніякага, ну, як кажуць, не была створаная нейкая крывавая лазня, дзе будь то нідзе, на плошчы, на вуліцы, ці яшчэ дзе-небудзь, і хто б не выступіў яе ініцыятарам ці правакатарам. Гэта не трэба ні нам, ні краіне, нікому. Дзякуй вялікі. Вы згодны, спадар Александр? Абсолютно. Толькі мірныя дэманстрацыі. Дзякуй вялікі. Александр Міленкевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Дякую.